Роўна ў гэтую секунду на зямлі ідзе вайна. Вайна, у якой гінуць мільярды. Мільярды ў секунду. І самы дзікі ваяр гэтай вайны нават не жывы. Ну, амаль не жывы. Галоўны забойца нашага свету – вірус. Сустракайце, бактэрыя фаг. З лаціны літаральна пажыральнік бактэрый. Няхай вас не падманвае ягоны футурыстычны выгляд. Гэта драбнюткі сябрук існаваў задаўга да з'яўлення касмічных караблёў і нават усяго чалавечага роду. З-за старажытных часоў бактэрыяфагі ахоўваюць наш свет ад панавання бактэрый. Нават за апошнія 24 гадзіны яны знішчылі да 40% ад усіх марскіх бактэрый. Уяўляеце, як хутка апошнія б захапілі свет, калі б іх ніхто не кантраляваў. А што наконт нашага цела, калі яго атакавалі бактэрыі? Мо бахнем па антыбіётыку? Ух! А мы рабілі гэта так часта, што бактэрыі звыклі. Яны сталі супербактэрыямі, якія не страшацца ніякіх антыбіётыкаў і забіраюць па мільёну жыццяў штогод. І тут нас зноўку ратуюць фагі. Адмысловая фагавая тэрапія нават сёння ратуе жыцці. І гэты метад значна больш спецыялізаваны за антыбіётыкі, бо фаг знішчае толькі пэўную групу бактэрый, на якой ён спецыялізуецца, і пакідае іншых, якія могуць быць карыснымі для чалавека, у бяспецы. З улікам таго, як хутка адаптуюцца бактэрыі, фагавая тэрапія ў медычным арсеналу залішняй дакладна не будзе. Насамрэч, гэтаму метаду больш за 100 гадоў, але толькі цяпер мы вяртаемся да фагаў праз з'яўленне супербактэрый. Вірусы, якія ратуюць жыцці. Гучыць як фантастыка, але гэта апрабаваная часам навука. Больш цікавага пра вірусы вы зможаце дазнацца з відэа на канале Smash.